Вітаю, гэта прамы эфір Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Міхась Ільін. І сёння у нас в гасцях Ангеліна, Сергей і Валерый. Гэта ўдзельнікі гурту «Пава». Прывітанне. Вітаю. Прывітанне. Гурт «Пава» з Мінска вядомы спалучэннем сучасных інструментаў з народнымі, а свой кірунак музыкі называюць фольктронікай. Всё слушна. Вось днямі калектыў анансаваў збор грошай на здымкі кліпа. Вось пра гэтае відэа і ввогуле пра творчасць гурта мы хацелі бы сёння з вамі пагутарыць. Добра. Скажыце, ласка, што такое ввогуле фольктроніка? Вось распавядзіце. Ну, цалкам фольктроніка гэта сумяшчэнне фолка з нейкімі другімі элементамі. У нашым выпадку гэта рок-музыка і электронная музыка. Вось гэта такое сумяшчэнне ўзаемавыгаднае фолкавай традыцыі, аўтэнтыкі і сучаснага гуку. У нас ёсць інструменты народныя, гэта дуда, жалейка, скрипка, і ёсць инструменты сучасныя, гитары, синтезаторы. Вось мы ў сваёй музыке сполучаем гэта. Мы его сами придумали, поэтому все, что угодно можно подвести. Вот все, что вот мы играем, ну, пускай будет фолктроника. Хотя есть элементы рока у нас, есть всего чего угодно. А як ввогуле знікла ідэя ось граць менавіта такую музыку ось получыць? Народная музыка позволяет играть ее в любом стиле. Она настолько универсальная, что можно играть. Очень много тяжелых групп, металлической играет, скажем, народные стандарты, электроника. А мы взяли все это, перемешали. И так, ну, кажется, что это интересно, потому что это расширяет возможности музыканта играть разнопланово. Это было основное, почему мы к этому обратились. Гурт існуе з 2011 года, калі я не памыляюсь уже. Скажите, что за гэты час у вас уже некалькі альбомаў ёсць? Так, за гэты час у нас выйшло 3 альбомы. Безліч канцэртаў мы адыгралі, што снялі відэаролікі, якія сёння, магчыма, паглядзім. Угу. В асноўным канцэнтруемся мы на жывых выступах, ну і збіраем песні ў праграмы, якія потым становяцца альбомамі. Вось такая стратэгія у нас. А жывыя выступы дзе адбываюцца? Збольшага якія пляцоўкі? Збольшага гэта, перш за ўсё, фестывальныя пляцоўкі, гэта гістарычныя рыцарскія фестывалі і агульнарокавыя музычныя фестывалі у Беларусі і замежжы. Таксама мы играли клубные концерты. Да, сейчас модно стало проводить корпоративы в белорусском стиле. Это все, это вот для нас как бы основной заработок, наверное. Золотая жила ваша. Золотая жила. Ну и так само доброчинные концерты мы играем. Допомагаем там деткам, разные активности. Калі уже закранули тему корпоративу, хто ось, які там фірми, ці колективи працовні, хто вас запрошує ось? Различные иностранные компании с удовольствием. Им действительно интересно. Цікаво, менавіта такі ось национальный колорит. Да, они явно интересуются этим. А многие поддерживают, как Samsung, например, проводил акцию поддержки белорусского языка, участвовали. МТС нас приглашал. Ну, банк, Беларусьбанк. Ну, такие крупные предприятия, которые могут позволить такой дорогой коллектив. Ясно. У вас, як самі кажаце, безліч толькі канцэртаў і карпаратывы. А вы самі адчуваеце сябе нейкай такой часткай шоу-бізнесу Беларусі, калі ён увогуле існуе ў Беларусі? Ну, как же не иснуе, когда есть все, что присуще шоу-бизнесу. Площадки, артисты, филармонии, там, люди продают инструменты. Ну, все есть. И как он функционирует, настолько обороты высокие. Ну, шоу-бизнес недавно был на 2-м месте, ну, в мире после горного бизнеса. То есть это очень хороший бизнес. И, в принципе, у нас очень много компаний, этих, ну, да, и компаний, просто музыканты, которые живут этим. Значит, есть. У каждого свой. Окей. Ось на краундфандинг пляцоўцы Улі вось распачалі днямі збор сродкаў на кліп. Вось распавядзіце, што гэта будзе за кліп, што гэта за відэа, на якую песню? Да, не так давно мы пачалі пісаць аўтарскія песні. Кліп будзе менавіта на аўтарскую песню, якая называецца «Гарэлачка». Гэта такая казачная гісторыя пра недарэчлівую п'яніцу. Вось яна ў 3 дзеях, можна паслухаць у нашых соцсетках, мы яе прэзентавалі, і мы вырашылі, што на яе варта зняць відэа. Вось. Часцяком пасля канцэрту людзі пытаюцца, як вам дапамагчы, вось не ведалі пра такі гурт класны, што можна зрабіць. Вось зараз такі шанс у вас ёсць, пераходзьце па спасылкам на Улей, шукайце там, здымаем разам з гуртком «Пава» новы кліп, і там розныя формы дапамогі ёсць, розныя цікавыя лоты. Ну, эта песня с таким добрым юмором, поэтому должна найти отклик у слушателя, потому что
Бывали, на России бывали такие ситуации, когда алкоголь приводит к какому-то, ну, скажем, безумию, может. Асабліва ў слухача, калі гэта будзе на карпаратывах адбывацца. Я думаю, что да, наверное. Как предупреждение, что смотрите. А што будзе уяўляць сабой кліп? Ці ўжо, ну, як разумею, вы ўжо, калі збіраеце пэўную суму, то ўжо маеце пэўныя Да, планы. мы маем каманду людзей, якія будуць нам дапамагаць здымаць. Першапачаткова гэта таксама экстрым-тэатр «Берсерк». Ёсць задумкі па сюжэту, ёсць задумкі па тым людзям, якія будуць у якасці актораў выступаць, і таксама гэта будуць нашы спонсары з пляцоўкі «Улей». Можна зняцца і ў эпізодзе, і ў якасці масоўкі. Вось. Сюжэт ёсць, ну, распавядаць яго не хацелася, пабачыце самі, спадзяюся, у хуткім часе. Вось, дарэчы, якую суму трэба сабраць вам, каб вы... Нам трэба сабраць 4000 беларускіх рублёў. Вось такая сума. Мы пакуль што рушымся да яе. Ёсць ужо спонсары. Вялікі дзякуй усім, хто перайшоў. Хто яшчэ не перайшоў, запрашаем. Ці няма спонсараў сярод вытворцаў гарэлачкі, дарэчы? Дарэчы, высылалі мы шмат лістоў да вытворцаў. Но разумееце, што там сюжэт песні такі, што яе героя гарэлка не давяла ні да чого добрага. Таму тут яшчэ можна падумаць, ці стоіць свой прадукт у такі кантэкст памяшаць. Аднак гэта жарт, мы запрашаем усіх да дапамогі. То бок песня гэта наадварот, это прапаганда здаровага лад жыцця, хутчэй. Мы толькі так, мы за здаровы лад жыцця. Вось вы казалі, што спонсары, якія будуць дапамагаць, ёсць пэўныя будуць падарункі. Вось што гэта за падарункі? Ну, вядома, можна узгадваць чалавека ў цітрах, ганаровае ўзгадванне, можна зняцца ў якасці актора масоўкі, можна зняцца ў якасці актора эпізоду, можна выкарыстаць нашу музыку ў рэкламе свайго прадукта і можна замовіць наш канцэрт па бросавым цэнам. Файна. Дарэчы, пра канцэрты. Распавядзіце, дзе бліжэйшым часам можна будзе пачуць ваш гурт жыўцом? Ну, самы бліжэйшы гэта заўтра у клубе «Брюге». Мы будзем ладзіць сумесны канцэрт з Алесем Чумаковым. Прыходзьце, калі ласка. Потым у гэту... Алесь Чумаков, я нагадаю нашым гледачам, ён удзельнік гурта «Стары Ольцы». Он будзе прэзентаваць свой альбом карчомных і гераічных ірландскіх песен. Да, таму гэта будзе вельмі файная імпрэза. Вось такі можна будзе паслухаць і карчомныя песні, і нашы. Ну, карацей кажуць, варта прыйсці. Потым мы будзем у гэту суботу ў Строчцах удзельнічаць у фестывалі «Эпоха рыцарства». З такіх яшчэ, што б хацелася нагадаць, гэта, конечно, «Свята сонца». 22 июня. Да, 22-го. Ну и сошите у соцсетках, мы там заўсёды вывешиваем напередодни концерта. С 20 июня мы постоянно участвуем в мероприятиях, связанных с Евроиграми. Практически каждый день мы где-нибудь выступаем. Так что это для нас такая большая удача. Наконец-то нас оценили. Замежные наши гости вас Ну вот, пока не замежные не знают, что их ждет. Это наши местные, кто организовывает. Считают, что стоит нашу музыку показывать иностранцам. Ну, это добрая инициатива наших организаторов этого мерапрыемства. Да, думаю, добрую. Добра, мы разабраліся з мерапрыемствамі, якія адбудуцца. Тады прапаную ўсім нашым слухачам проста паслухаць, ну, не новую песню, якая будзе, а уже запісаную песню, кліп на яе, гэта песня «Дударочку», каб зразумець, што грае наш гурт. Дзякуй, што прыйшлі сёння да нас. Дзякуй вам. Ну, жених, ну, пригожунчик. Дякую, маті.